Мяне завуць Мядзелец Ганна, я вучаніца 7 Б класа Глыбоцкай раённай гімназіі. Раскажу вам песню Алеся Звонака «Гарбуз». Здараецца ж такое. На гародзе под солнцем вырос великан гарбуз. Прыгожы, круглы, важкі. Дівай годзе. Нібыта не гарбуз, а важны туз. Глядзеў звысоку ён пры ўсім народзе, на землякоў, нібы на чарвякоў. Вы, драбяза, ды пры такой пародзе вас не адрозніш нават ад гуркоў. Так выхваляўся ён, так надзімаўся, чуваць было бадай за 3 вярсты. Ды вось бяда, нябога не ўтрымаўся і лопнуў, нібы выстрал хвасты. Выснова гэткая, калі зазнаўся, то сам, як той гарбуз, нутром пусты.